Протест раздмывается. На ваш будущем, ваше будущее. Живе Беларусь! Для чаго люди выходзяць на пратэст? Спачатку была эмоцыя абурэння. Падман, абурэнне выйшлі. Пасля была эмоцыя жаху і абурэння ад гвалту, які ўчыніла дзяржава. Пасля людзі ўбачылі, колькі нас усіх шмат тых, хто ў прынцыпе за змену улады, за новыя выбары, новае кіраўніцтва краіны. І гэта было больш за 100 тысяч, 200, 300 тысяч было максімальна толькі ў Менску. Памнажаем на 10, маем вынік. Да? То бок все зразумелі, што нас абсалютная большасць, калі там па краіне выйшла до полумиллиона. Наближается зима. Люди задают слушные пытанні про хваробы, про ковид, про звычайныя хваробы, про лёд и про тое, что рабіць далей. Мне падаецца, что у нас люди забыліся про ноу-хау выключна беларускае. Гэта акцыі ў мікрараёнах. Я для сябе гэта назваў формулай 1000 по 1000. Уявіце сабе, што 1000 акцый по 1000 чалавек па ўсёй Беларусі. Эфект будзе фантастычны. Бо сэнс пратэсту у сімвале. Нас шмат, мы супраць. Падрабязней па спасылцы пад гэтым відэа.